У Барысаве выбухнула кавярня. 4 чалавекі пацярпелі. У Берасці мужчына гуляў па даху шматпавярховіку. Лукашенко паехаў да кароваў. У Беларусі мноства асяродкаў сібірскай язвы. Уся персідская затока пад ракетнымі ударамі. І якім будзе надвор'е найбліжэйшымі днямі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, Уладзіслаў Корсак у эфіры. Гэта праграма Белсат онлайн. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. Выпадак побытавага гераізму. На вуліцы Саломавай у горадні гарэла кватэра на 3-м паверсе шматпавярховіку. Яшчэ да прыезду МНС адзін з жыхароў дому адчуў пагару і кінуўся на дапамогу суседу. Ён сам зайшоў у задымленую кватэру і вывеў суседа на паветра, пасля чаго выклікаў ратавальнікаў. Гаспадара перадалі медыкам і шпіталізавалі. Працаўнікі МНС аператыўна патушылі агонь. У пакоі згарэла маёмасць, закураныя сцены і столь. Эвакуяваць іншых жыхароў не спатрэбілася. На праспекце ж рэвалюцыі ў Барысаве загарэлася газапаветраная сумеш. Гэта прывяло да пажару ў аднапавярховым металічным кантэйнеры, у якім размяшчалася мясцовая кавярня. Пацярпелі 4 чалавекі. Іх даставілі ў лякарню. А ў Мазыры дзіўная гісторыя. Відавочцы знялі на відэа аўта, якое рушыла проста па трамвайных рэйках. Ззаду пакорліва чакаў магчымасці праехаць, уласна, трамвай. И что сейчас будет делать трамвай? Как он туда заехал? Людзі перабіраюць варыянты, ці гэта проста спроба аб'ехаць заторы, або, можа, сляпы давер навігатару. А як вы думаеце, што гэта было? Пішыце ў каментарах. У Берасці ж ратаўнікі літаральна знялі з даху 4-павярховага дома мужчыну, які там шпацыраваў. Быў момант, калі малады чалавек ледзь не зваліўся ўніз. У Віцебску міліцыянты затрымалі 34-гадовага расейца. Паводле аператыўнікаў мужчына працаваў закладчыкам інтэрнэт-крамы, што прадавала наркотыкі. Пры ім, а таксама на ягоным месцы жыхарства, знайшлі каля 300 грамаў асабліва небяспечнага псіхатропнага рэчыва альфа-півіпі. Як высветлілася, гэткай працай расеец не паспеў і месяца пазаймацца. Следчыя распачалі крымінальную справу за незаконны абарот наркотыкаў з мэтай збыту. Няўдзячнаму госцю пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Лукашенко назваў заробак у 1100 рублёў на рукі узаконеным рабствам і заявіў, што так плацяць, маўляў, прыкладна ў 150 арганізацыях. Белсат прааналізаваў рынак працы, і там, відаць, зусім іншы маштаб. За апошні тыдзень у агульнай для краіны базе 4593 вакансіі з заробкам не вышэйшым за 1100 рублёў. Іх размясцілі больш за 2300 працадаўцаў па ўсёй Беларусі. Гэта азначае, што гаворка ідзе не пра 150 прадпрыемстваў, а пра тысячы працадаўцаў па ўсёй краіне. Найбольш такіх прапановаў у Гарадзенскай вобласці і Менску. Амаль 74% вакансіяў у гэтым сегменце з заробкам ніжэйшым за 1000 рублёў. Ёсць і прапановы ніжэйшыя за мінімальны заробак. Напрыклад, педагог-псіхолог у Берасці за платаю ад 726 рублёў. Часцей за ўсё шукаюць прадаўцоў, кіроўцаў, будаўнікоў, медперсанал і рабочых. На фоне заяўленага сярэдняга заробку па краіне больш як на 2300 рублёў на рукі разрыў выглядае істотным. З Масквы проста да кароваў. Лукашенко наведаў гаспадарку Нестановічы Агра, што ў Лагойскім раёне. Гаспадарка быццам бы добрая, але ну куды ж без паказальнага разносу чыноўнікаў і каштоўных указанняў спецыялістаў у сферах ад гною да штучнага інтэлекту. Без каментара. Вот одна из лучших ферм. Ну я же вижу, что тут соломы набросали перед моим приездом и опилок. Я заезжал, посмотрел на скирду опилок, все понял.
А тут постоянно они, бедные, наверное, на ногах сутками стоят, лежат, отдыхают коровы. Или ты этого не видишь, как зоотехник? Нет, я вижу, что все коровы лежат, отдыхают. Отдыхают, потому что они в говне здесь стояли. Ну, не дай бог. Поэтому какие технологические приемы здесь должны быть? Никаких. Мы все это знаем. Что трудно, соломы не хватает, привезти соломы, подстелить постоянно. Это не ее, может быть, касается. Вот сейчас мы поедем на ее другую ферму или еще на какую, и не дай бог, я увижу, что будет не так. Там ты останешься вместе с губернатором. У Беларусі 307 афіцыйна зарэгістраваных глебавых асяродкаў сібірскай язвы і агулам 589 патэнцыйна небяспечных месцаў, дзе ў розныя гады знаходзілі бактэрыю Bacillus anthracis. Пра гэта паведамляе Белпол са спасылкай на непублічны дакумент Мінсельгасхарчу, што трапіў у распараджэнне ініцыятывы. Споры сібірскай язвы могуць захоўвацца ў глебе да 100 гадоў. У дакуменце акцэнтуецца ад таго, што ў сотнях асяродкаў дакладнае месца пахавання хворай жывёлы невядомыя, растуць рызыкі распаўсюду сібірскай язвы. Бо людзі могуць выкарыстоўваць заражаныя землі для сельскай гаспадаркі, будоўляў і гэтак далей. Апошні выпадак захворвання сярод людзей фіксавалі ў 1995 годзе, сярод жывёлінаў у 2019 у Столінскім раёне. Сібірская язва часцей заражае жывёліну і перадаецца чалавеку пры кантакце з хворым пагалоўем або мясам. Самыя небяспечныя формы лёгачная і кішачная. Пры адсутнасці лячэння яны могуць прывесці да смерці. У ЗША гэтую бактэрыю адносяць да біялагічнай зброі пасля рассылання спораў поштаю ў 2001 годзе. Пасля ранішняга ўдару ЗША і Ізраілю па Іране зона канфлікту распаўсюджваецца на ўсю персідскую затоку. Атакаваныя амерыканскія вайсковыя базы ў Кувейце, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, Катары і Бахрэйне. Паведамляецца пра збіццё іранскіх ракетаў над Дубаем. Было чуваць выбухі ў Дубаі, сталіцы Саудаўскай Аравіі, Эр-Рыядзе. У выніку падзення абломкаў ракетаў у сталіцы Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў загінуў адзін чалавек. І Іорданія паведаміла пра перахоп 2 ракетаў, што атакавалі тэрыторыю краіны. У Амане было чуваць выбухі і гук сірэнаў. Вядома, што іранская ракета трапіла ў штаб-кватэру 5-га флоту ЗША ў Бахрэйне, проста ў будынак управлення базы ВМС ЗША. Абышлося без ахвяраў. Галоўнай жа цэллю першай хвалі ўдараў па Іране былі лідары Ісламскай рэспублікі, паведамляе Нью-Йорк Таймс. Паводле інфармацыі выдання Axios, у першую чаргу Ізраіль і ЗША цэлілі па аяталу Хаменеі і прэзідэнту Ірану. Шэраг авіякампаніяў спыніў палёты ў Ізраіль, ААЭ ды іншыя краіны. Сярод іх таксама Белавія, якая паведаміла пра адмену рэйсу 1 сакавіка ў Тель-Авіў. Як можа выглядаць вайна будучыні? Вы, можа, здзівіцеся, але гэта не толькі пра дроны, чалавекападобных робатаў ды абмен ядравымі ўдарамі. Памятаеце зэргаў з камп'ютарнай гульні StarCraft? То ў тэлеграм-канале Белсату зірніце, чым займаецца адзін нямецкі стартап. Сябры, заўтра будзе цёпла, пераважна без ападкаў, да 13 градусаў цяпла. Сонца ўсё смялей выходзіць з-за аблокаў і нагадвае, зіма ўжо адступае. Раніцай магчымыя туманы, галалёдзіца, да 11 цяпла. У аўторак крыху свяжэй, толькі да плюс 9. Ноччу і раніцай у асобных раёнах прагназуюцца слабыя туманы і галалёд. На дарогах стрыманы, месцамі парывісты вецер. Беражыце сябе і гукайце вясну. Сябры, давайце разам пашыраць прастору свабодных аператыўных навінаў. Стаўце лайк гэтаму відэа, пакідайце пад ім каментары, падпісвайцеся на канал Белсат Нау і, канешне ж, чытайце сайт belsat.eu. Акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай аналітыкі. Добрых вам выходных. Да пабачэння.